26 красавіка 2025 года у вёсцы Марынова быў адкрыты памятны знак спаленым 48 вёскам Ляхавічыны. Я ведаю гэтую вёску. Там жывуць мае бабуля і дзядуля. А я бачу у мясцовай бібліятэцы кніжку, у якой апісана, як і за што спалілі вёску Тухавічы фашысты. Давай наведаем бібліятэку і прачытаем пра гэта. А мне дзядуля рассказывал, что вёска находилась в партизанской зоне, и тут был штаб партизанского отряду за Радзіму. Дык вось чаму немцы спалілі вёску. І яшчэ аўтарам гэтай кнігі быў малады партызан Давід, які некаторы час жыў у нашай вёсцы. Да, дзядуля? Так, ён жыў у хаце вашага прадзеда, а майго дзеда Вінцэся па вулічнай Янушцы Мацясовай. Вось тут гэта таксама напісана. А давайте познаёмімся са зместам кнігі. Тут вельмі многа цікавых аповедаў і пра лёс іншых вёсак нашага раёна, у гады вайны і пра партызанскі рух у нашай мясцовасці. Нават можна даведацца аб дальнейшым лёсе самого аўтара кнігі. Вельмі важна ведаць усім пра здзекі, якія былі ўчынены фашыстамі на нашай зямлі, каб ніколі, нідзе ў свеце не мог адрадзіцца фашызм.